Казкі для дачушкі. Прывітанне ўсім беларускім дзеткам. Сёння казкі для дачушкі і нам з цудоўнай казачніцай Аленай. Усіх вітаю. Вельмі ж хочацца прачытаць вам класічны твор Якуба Коласа пра аднаго хулігана, якога звалі Савось, які вельмі любіў здзекавацца з іншых, але аднойчы з ім здарылася адна нечаканка, адна прыгода. І гэтая прыгода цалкам змяніла яго жыццё. Наша гісторыя называецца «Савось распуснік», і мы пачынаем. Вось што, дзеткі мае краскі, што хадзіць за многа міль. Можа, лепей замест казкі расказаць вам адну быль? Згодны? Добра. Ну дык вось. Зваўся хлопчык наш Савось. Ой, і быў жа ён дураслівы, у сад лазіў па грушы, па слівы, дзіркі ў градах рабіў, моркву сцібрыць любіў, і маку ён скручваў галоўкі. Ну на гэта быў страх які лоўкі. А рукі яго не мыты, а нос не абцёрты, а сам ён сярдзіты. Такі задзірака. Такі забіяка. Буян. Грубіян. Зачэпіць старога. Пакрыўдзіць малога. Такі ўжо нягоднік. Гэтакі шкоднік. Бегаў з гуменнямі, кідаўся каменнямі. Пападаў у шыбы, хоць гані сялібы. Меў на зло смякалку. Зніме з вежы галку. І такі гарачка, Няхай яго качкі. А ў Савосева суседа быў пярэсценькі каток. Выхаванец Паўла дзеда. Такі слаўны пестунок. Нос чарнявы. Хвост бялявы. Задзірасценькі. Кіпцік, шчыпчык заграбасценькі. Лапкі-драпкі машастовыя. А шарсцінашкі шаўковыя. Губкі, зубкі адмысловыя. Вусы русы патырчастыя. Тая спінка, як націнка, выгінастая. Мур. Вушкі-служкі не мыляюцца. Вочкі ў ночку запаляюцца. Ой, ну такі каток харошы, як драпянка за тры грошы. Хадзіў каток пад масток, лавіў рыбку за хвасток. Потым дзеду ён на печы казкі байкі варкаваў, белым хвосцікам, дарэчы, тахты спевам адбіваў. Коцік з дзедам жыў у згодзе, не сварыліся за печ. Быў раз коцік у паходзе, на мышэй падняў ён меч. Шоў каток з паходу, разагнаўшы мышак, і сеў на калоду пад страху зацішак. Грэе сабе спінку, мордачку і лапкі, зірк. Савось з будынку выскачыў без шапкі. За Савосем ручка. Кусі кота, чучка! Коцік бедны ўвесь жагнуўся. Ды на шчасце быў тут плот, а пры плоце дуб, і кот толькі фыркнуў, мільгануўся і на дубе апынуўся. Сеў каток на дубок, кажа забіякам. Эх, Савось, шалапай, ты мяне не чапай і не цкуй сабакам. Не ўдалося Савосю катка падкусіць. І прыйшлося Антося на помач прасіць. І вось Савось і Антось сталіся дружакі, каля клуні стаяць, штось ліхое таяць, радзяцца вужакі, як злавіць ім катка. І аддаць з малатка ручку на расправу. Падшывальцы ж яны. Іх розум дурны выдумаў забаву. А на той нарадзе саўка торбу крадзе. Анцік хлеб сабаку. А каток на печы сеў, як той старэчы, яму і няўзнаку. Эй, пярэсценькі каток, сцеражыся ты, браток, не хадзі ты па надворку. Не хадзі гуляць на горку, там бяда цябе чакае, сам не ведаеш якая. Асцярожненька хадзі, за Савосем ты глядзі, бо Савось замысліў штось. Нездарма з ім і Антось затаіўся ў кутку. Наш Савось і катку замаўляе зубы. Для кацінай згубы. Ах ты, коцічак мой, які файны ты, ой, ой, што за спіначка, ну карціначка. Ідзі, коцік, да мяне, не пакрыўджу цябе, не. А якія вочкі бачаць сярод ночкі, а якія лапкі, ды як яны цапкі. Ах ты мой каточак, чорненькі носочак, ідзі ж, коцік, да мяне, не пакрыўджу цябе, не. Яўкнуў коцік, Выгнуў спінку, хвост падняў, як корбу. Але ў тую ж хвілінку шусь каток у торбу! І панеслі катка ў поле. А там чыста, Ні кусточка, ні хваінкі, ні дубочка. Адны межачкі ды ролі. Няма дзе катку схавацца, чуць сінее лес далёкі і сяло за тры валокі. Як катку там ратавацца? Плача ў торбе коцік, плача. Мяу, мне душно, мяу, мне тесно, б'ецца сэрцайка бялесна, бо мне грозіць смерць не інача. Кот бурчыць і гурчыць, лапамі дзярэцца. А савось хоць бы што, цешыцца, смяецца. На, спыніся, Антось, падзяржы сабаку, толькі выпушчу кота, скуй тады ў атаку! Адышоўся савось, Анцік прытаіўся, і тут коцік у астрог раптам ачмяў. З торбы выскачыў, прысеў. Трэба ж разглядзецца. Зірк там рудзька, што рабіць? Дзе яму падзецца? Скуй, пускай! Крычыць савось. Кусі кота, Рудька! Ша, чаго ж так закрычаў наш савось нялюдска? Глянуў Анцік, вось дзівота, вось дзе ліха, вось бяда. Што зрабіла ім дурнота і што сталася з кота? Вось папаліся дзязмоўцы. Проста шкода малышоў. На савосевай галоўцы коцік схованку знайшоў. Лемантуе бедны саўка, ашалелы, чуць жывы. Кот упіўся, ну як п'яўка, і не знімеш з галавы. Запусціў капцюру скуру. Аж да самае касці. Скача саўка з таго дуру ды крычыць. Пусці, пусці! Рудька круціцца навокал, брэша, цапае катка. Савоська, ты мой сокал, справа дрэнная і брыдка. Ой, нагараваліся, ой, бяды набраліся хлопцы з тым катом. З поля, як вярталіся, людзі з іх смяяліся, тыкалі пярстом. Шоў Антось уперадзе, ручку вёў на прывязі, пазіраў уніз. А савось на водшчапе на галоўцы з коцікам, шэпчучы. Кіс-кіс! І хоць ён не піонер, а чырвоны меў каўнер. Дзівуся, гэта была цудоўная казка Якуба Коласа «Савось распуснік». Памятай, нікога крыўдзіць не трэба, іначай можа быць лёс такі, як у гэтага вось дурнаватага савося. Так што нікога не крыўдзім, жывем у згодзе, і ўсё будзе файна, ўсё будзе ў нас цудоўна. Любіце коцікаў, любіце адзін аднаго. З вамі была цудоўная казашніца Алена. Да сустрэчы. І я, казашнік Васіль. А ўсё гэта разам казкі для дачушкі.